Вялікі Гэтсбі. Фрэнсіс Скотт Фіцджеральд. Перакладчык Сергей Матырка. Чытае Андрэй Саўчынка. Усё толькі ёй, каб пацешыць яе. Блісні ёй казырком ды скокні пад неба, каб пачуць: «Гэй ты ў брыльку, што скачу ў гару, ты мне і трэба». Томас Парк Дэнвілье. Раздзел 1. Калі я быў маладзейшым і больш уразлівым, бацька даў мне адну параду, якая дагэтуль не выходзіць у мяне з галавы. «Калі табе захочацца папракнуць чалавека, — сказаў ён, — заўжды памятай, што не ўсім у свеце было гэтак жа лёгка, як табе». Стрыманыя адзін з адным у словах, мы разумеліся на дзіва добра. І калі ён тады замаўчаў, я зразумеў, што на ўвазе мелася нашмат болей. Я ўвогуле звык трымаць свае думкі пры сабе, дзякуючы чаму мне адкрылася мноства цікавых асоб, хоць часам я рабіўся ахвярай закаранелых зануд. Як толькі ў звычайным чалавеку выявіцца такая манера паводзін, незвычайныя натуры тут жа яе заўважаюць і чапляюцца за яе. Уласна, гэта і паслужыла таму, што ў каледжы мяне несправядліва палічылі інтрыганам, бо дзіўныя і нікому незнаёмыя людзі вылівалі мне сваё патаемнае гора. Не тое, каб я прагнуў іхніх прызнанняў, наадварот, часта я ўдаваў, што сплю ці заняты справамі, або напускаў на сябе непрыязны выгляд, пакуль па нейкай пэўнай прыкмеце не заўважаў, як на даляглядзе вырысоўваецца споведзь інтымнага характару, а інтымныя споведзі маладога чалавека, або прынамсі словы, якія ён пад іх падбірае, звычайна ёсць паўтарэннем чужых думак, падпсаваных пасрэднымі развагамі. Трымаць свае думкі пры сабе — справа бяскрайнія надзеі. Бывае, я і сёння пабойваюся, што зразумеў не так, ці ўвогуле забыў тое, на што гэтак напышліва намякаў мой бацька, і што я не менш напышліва паўтараю: не ўсім нам з калыскі дадзена аднолькавае пачуццё такту. Вось я і пахваліўся, які я цярплівы, аднак трэба прызнаць, што цярплівасць мая не бяскрайняя. Чалавечыя паводзіны могуць мець у аснове цвёрдую глебу або мокрую багну, але праз пэўны час грунт гэты робіцца неістотным. Так, вярнуўшыся ўвосень з усходняга ўзбярэжжа, я хацеў уціснуць навакольны свет ва уніформу, каб ён цвёрда ўсведамляў свой маральны абавязак. Я па горла наеўся бурным разгулам з рэдкай прывілеяй калі-нікалі зазірнуць у чалавечае сэрца. І толькі Гэтсбі, чалавек, які даў назву гэтай кнізе, стаў адзіным для мяне выключэннем. Гэтсбі, які ўвасобіў у сабе тое, чым я ўсёй душой пагарджаў. Калі чалавечая індывідуальнасць — гэта непарыўны ланцужок удалых учынкаў, то ўчынкі Гэтсбі былі надзвычайныя. Ён быццам на павышаным узроўні адчуваў жыццёвае наканаванне, быццам быў падлучаны да аднаго з тых мудрагелістых апаратаў, здольных зафіксаваць землятрус за 10 000 міль адгэтуль. Прычым ягоная ўразлівасць не мела нічога агульнага з той млявасцю, якая часта завецца творчай натурай. Ён меў незвычайны дар захоўваць надзею. Я ніколі не сустракаў такога рамантычнага складу думак, як у яго, ды і наўрад ці калі яшчэ сустрэну. Не, урэшце рэшт, Гэтсбі выявіўся нядрэнным чалавекам, але яго заўсёды нешта пераследавала. Ягоныя мроі пастаянна навадняліся агіднай смугой, што на пэўны час заглушыла мой інтарэс да людскіх убогіх няўдач і мімалётных радасцей. Ужо 3 пакаленні мая сям'я жыве ў гэтым горадзе на сярэднім захадзе і складаецца скрозь з выбітных і заможных людзей. Карауэі — гэта своеасаблівы клан. Паводле сямейнай легенды мы вядзём свой радавод ад герцага Баклю, але сапраўдным заснавальнікам роду быў мой стрыечны дзед, які з'явіўся тут у 51 годзе, замест сябе адправіў на грамадзянскую вайну найміта, а сам адкрыў уласную справу па аптовых продажах вырабаў з металу, якой сёння кіруе мой бацька. Я ніколі не бачыў стрыечнага дзеда, але, кажуць, я да яго падобны, асабліва пры гэтым згадваючы грубаваты алейны партрэт, які вісіць у бацькавым кабінеце. У 1915 годзе я здаў выпускныя экзамены ў Нью-Хейвене акурат праз чвэрць стагоддзя пасля бацькі і неўзабаве ўцягнуўся ў запозненае перасяленне германскіх народаў, больш вядомае як Вялікая вайна. Контрнаступленне саюзных войскаў
Настолькі мяне ўзрушыла, што па вяртанні дадому мне больш не сядзелася на месцы. Сярэдні захад, некалі утульны цэнтр жыцця, здаваўся цяпер занорыстым краем сусвету, таму я вырашыў падацца на ўсход, вывучаць аперацыі з аблігацыямі. Усе мае знаёмцы працавалі з аблігацыямі, таму я палічыў, што гэтыя паперкі здолеюць пракарміць на аднаго чалавека болей. Мае цёткі і дзядзькі доўга раіліся, быццам выбіралі мне падрыхтоўчыя заняткі, і ўрэшце з найсур'ёзнейшымі выразамі на тварах неахвотна працягнулі. Чаму б і не? У першы год бацька пагадзіўся падмагчы фінансава, і ў весну 22-го года, пасля некалькіх пераносаў, я паехаў-ткі на ўсход. Як тады меркавалася, назаўжды. Самым практычным было знайсці кватэру ў горадзе, але тады стаяла спёка, а я толькі-толькі прыехаў з вёскі, з яе шырокімі паплавамі і прыветнымі дрэвамі. І таму, калі адзін маладзён з офіса прапанаваў зняць на пару дом за горадам, ягоная ідэя падалася мне выдатнай. Ён і дом знайшоў, выветранае лядашчае лецішча за 80 у месяц, але ў апошнюю хвіліну фірма перавяла яго ў Вашынгтон, таму я пераехаў у прыгарад адзін. Так мне ў распараджэнне дасталіся сабака, праўда, ён збег праз пару дзён, старэнькі додж і фінка, якая прыбірала мне ложак, гатавала сняданак і, схіліўшыся над электрычнай плітой, мармытала пад нос свае фінскія мудрасці. Пару дзён я правёў на самоце, пакуль неяк ранкам адзін чалавек, які прыехаў сюды крыху раней, не спыніў мяне на дарозе. «Як трапіць у Вэст-Эг?» – разгублена спытаў ён. Патлумачыўшы дарогу, я пайшоў далей, пачуццё самоты раптам знікла. Я стаў правадніком, следапытам, першапраходцам. Той чалавек, сам таго не ведаючы, надаў мне тытул ганаровага суседа. Сонца свяціла ярка. Пупышкі на дрэвах буйна выбухалі лістотай, не раўнуючы, як у фільмах на паскоранай пракрутцы, а ўва мне зноў пасялілася ўпэўненасць, што летам жыццё распачнецца ізноў. Перш-наперш трэба было процьму ўсяго прачытаць. Вакол крынічыла столькі здаровай эмоцый, бяры і чэрпай яе са свежага жыватворнага паветра. Я купіў тузін тамоў па банкаўскай справе, крэдытаванні і інвестыцыях. Кнігі сталі на маю паліцыю і заільсніліся там чырвоным залатым, не раўнуючы, як новыя манеты з манетнага двара, абяцаючы адкрыць казачныя таямніцы, вядомыя толькі Мідасу, Моргану і Мецэнату. Акрамя таго, я збіраўся прачытаць безліч іншых кніг. У каледжы я меў пэўныя літаратурныя схільнасці. Адзін год я пісаў серыю значных і трывіяльных калонак для ельскіх навін. Цяпер я меўся вярнуць колішні занятак у сваё жыццё і зноў зрабіцца найвузейшым з усіх спецыялістаў, то бок чалавекам шырокага кругагляду. Выраз гэты тут не проста для прыгажосці. Зрэшты, з жыцця можна ўзяць болей, нават калі вызіраеш толькі з аднаго акна. Склалася так, што арэндаваны мной дом стаяў у адной з найдзіўнейшых мясцін Паўночнай Амерыкі. Ён стаяў на вузкім, шчыльна заселеным паўвостраве, які расцягнуўся ад Нью-Йорка далей на ўсход і сярод іншых цудаў прыроды спарадзіў два незвычайныя ландшафтныя фармаванні. А менавіта недзе за 20 міль ад горада два вялізныя мысы з ідэнтычнымі падобнымі да пары яек абрысамі. Аддзеленыя адзін ад аднаго невялічкім пралівам, мысы выпіраліся ва ўтаймаваныя салёныя воды заходняга паўшар'я у вялікія і волкія ўладанні праліва Лонг-Айленд. Зусім як калумбава яйка, прыплюснутыя на месцы злучэння, абодва мысы былі не ідэальнай авальнай формы, але іхняе фізічнае падабенства, відаць, служыла чайкам, якія лёталі ўвысях крыніцай вечнай блытаніны. Аднак, калі пакінуць па-за ўвагай формы і памеры, нам, стварэннем бяскрылым, цікавейшым будзе іншы феномен – іхняя непадобнасць ва ўсіх дэталях. Я жыў на Вэст-Эгу, на, так бы мовіць, меней фешэнэбельным змысл, але каб падкрэсліць дзіўную, даволі застрашальную розніцу паміж імі, гэтая прыкмета будзе вельмі павярхоўнай. Стаўшы на самым канцы яйка, крокаў за 50 ад праліва, мой дом туліўся між дзвюма агромністымі віламі, якія здавалі па 12-15 тысяч за сезон. Віла праваруч ад мяне была па ўсіх мерках каласальным маёнткам.
Дакладная копія сярэдневяковая нарманская ратушы з мармуровым басейнам і навюткай прыбудовай вежай, дзе-нідзе аблепленай рэдкай бародкай павояў. Вілу атачала болей за 40 акраў саду і газона. Гэта быў палац Гэтсбі. Ці сказаць дакладней, я ж пакуль не знаў містера Гэтсбі. Гэта быў асабняк, у якім жыў спадар з гэтым імем. Мой жа дом быў як бяльмо на воку, але бяльмо маленькае і непрыкметнае. Такім чынам мне адкрываўся від на праліў і на дзялянку суседняга газона, блізкасць мільянераў цешыла душу і за ўсё $80 у месяц. На тым баку праліва уздоўж берага ільсніліся белыя палацы фешанэбельнага Іст-Эга. І гісторыя таго лета, насамрэч, пачалася адным вечарам, калі я паехаў на той бераг на вячэру да Б'юкененаў. Дэйзі, мая далёкая стрыечная сястра. Тома я знаў з каледжа. Адразу пасля вайны я прабавіў з імі 2 дні ў Чыкага. Сярод іншых сваіх спартыўных дасягненняў Дэйзін муж быў адным з наймацнейшых футбольных абаронцаў, якія толькі гулялі за Нью-Хейвен. Гэта як стаць нацыянальным героем, адным з тых, хто ў свае 21 год дасягаюць у пэўнай галіне такой дасканаласці, што пазней усё бачыцца як зрух уніз. Ягоная сям'я была неймаверна багатая. Нават у часы каледжа ягонае вольнае абыходжанне з грашыма рабілася тэмай для папрокаў. Толькі ад таго, як ён нядаўна пераехаў з Чыкага на ўсходняе ўзбярэжжа, займала дых. Напрыклад, з Лейк-Фореста ён прывёз цэлы табун поні для гульні ў пола. Неверагодна, што ў чалавека майго веку хапае грошай на такія ўчынкі. Што іх прывяло сюды, я не ведаў. Яны беспэўныя на тое прычыны аджылі год у Францыі, а потым пераязджалі з месца на месца, абы толькі там хапала багацею, каб згуляць з імі ў пола. Па тэлефоне Дэйзі сказала, што гэта іхні апошні пераезд, але я не паверыў. Не трэба зазіраць ёй у душу, Том усё адно будзе вечна калясіць у сваіх панылых пошуках узрушальнай крутаверці ад якое-небудзь беззваротнае футбольнае гульні. І вось тым цёплым ветраным вечарам я паехаў на Іст-Эг убачыць 2 старых сяброў, якіх у прынцыпе амаль не знаў. Іхні дом, яркі чырвона-белы асабняк у геаргіянскім каланіяльным стылі з відам на праліў, быў нашмат элегантнейшы, чым я думаў. Газон пачынаўся ад пляжа, і, пераскокваючы сонечныя гадзіннікі, каменныя парканы і палымяныя ад кветак клумбы, цягнуўся на некалькі сотен метраў да галоўнай брамы, дзе ўрэшце дасягаў дома і быццам не ў стане стрымаць гэтага свайго памкнення, намагаўся ускараскацца далей на сцяну вінаграднай лазой. Фасад раздзялялі высокія французскія вокны, якія, разнасцежаныя насустрач цёпламу ветранаму надвячорку, залаціліся пад зіхоткімі прамянямі. Том Б'юкенен, апрануты ў гарнітур для верхавой язды, спыніўся ля галоўнага ўвахода, шырока расставіўшы ногі. Ён змяніўся з нью-хейвенскіх часоў. Перада мной стаяў размажнелы 30гадовы мужчына саламянага воласу з напышлівай ухмылкай на груба акрэсленых вуснах. Іскрыстыя ганарлівыя вочы выдзяляліся на твары, адчаго падавалася, што іхні ўладальнік вось-вось кінецца на цябе. Велічную моц гэтага цела не магла схаваць нават модная, на жаноцкі манер кроеная наездніцкая вопратка. Наваксаваныя да бляску боты так шчыльна абцягвалі ягоныя мускулістыя ногі, што верхняе шнураванне падавалася вось-вось лопне. Пацепне ён плячыма, і пад танюткай курткай адразу вырысоўвалася магутная мускулатура. Гэта было цела вялізнае сілы, суровае цела. Ад ягонага голасу, грубага хрыплага тэнару, уражанне, што ён зараз рынецца ў бойку, толькі ўзрастала. У ім чулася нешта паблажліва-пагардлівае нават да людзей, якіх ён любіў, а ў Нью-Хейвене сустракаліся і такія, хто цярпець не мог ягоны нораў. «Вы ж не падумайце, — нібы казаў ён, — што маё меркаванне на гэты конт беспаваротнае толькі таму, што ўва мне моцы і мужчынскасці болей, чым у вас. У каледжы мы ўступілі ў адно студэнцкае таварыства, і хоць цесна мы не сябравалі, у мяне заўжды складвалася ўражанне, што ён прызнаваў мяне сваім і што сваёй грубай дзёрзкасцю толькі хоча мне спадабацца. Пару хвілін мы пагутарылі на сонечнай тэрасе. «Няблага я тут прызямліўся», — сказаў ён, і ягоныя вочы неспакойна забегалі. Ён падхапіў мяне пад руку і павярнуў. Ягоная пляскатая далонь шырокім кругам апісала панараму,
якая ахапіла італьянскі сад унізе, паўакра надзвычай пахкіх руж і катар з кірпатым носам, які гайдаўся на хвалях праліва. Належаў раней да Мэйну, нафтаваму каралю. Ён нечакана палагаднеў і зноў павярнуў мяне да сябе. Зойдзем. Мінуўшы вітальню з высокай столлю, мы апынуліся ў светлым пафарбаваным у ружовы колер пакоі. Абапал французскія вокны, якія да звання нішчылі адчуванне прасторы. Звонку свежая трава нібы хацела прарасці ў дом, і на яе фоне прачыненыя вокны ззялі беласцю. Праз пакой веяў брыз. З аднаго боку ён уздымаў падобныя да бляклых сцягоў фіранкі пад глазураваную, нібы вясельны торт столь, з другога выдзімаў іх вонкі і ўзнімаў лёгкі зыб на чырвоным, як віно кіліме. Усё гэта нараджала гульню ценяў, як мора ад ветру. Адзіным цалкам нерухомым прадметам у пакоі была вялізная канапа, на якой, як на паветраным шары, што стаў на якар, луналі дзве маладыя дамы. Яны былі апранутыя ва ўсё белае, іхнія сукенкі калыхала і гайдала, нібы дамы толькі што вярнуліся з невялічкае паветраныя прагулянкі вакол дома. Я тады, напэўна, знерухоміў на хвілю, прыслухоўваючыся да шапацення фіранак і рыпення карціны на сцяне. Потым нешта глуха ўдарыла, Том Б'юкенен ляпнуў заднімі вокнамі, злоўлены ў пакой вецер улёгся, а фіранкі, кілімы і абедзве маладыя дамы ціха аселі на падлогу. Маладзейшую я не знаў. Яна выцягнулася на ўсю даўжыню на сваім канцы канапы і быццам застыла на месцы. Толькі яе падбародак прыўздымаўся, быццам на ім стаяла нешта, што ў любое імгненне магло страціць раўнавагу і ўпасці. Калі яна і заўважыла мяне краем вока, то знаку не падала. Я ж ад нечаканасці ўжо хацеў мармытаць прабачэнні, маўляў, патрывожыў яе сваім з'яўленнем. Другая дзяўчына, Дэйзі, паспрабавала ўстаць. З добрасумленным выразам на твары яна была пасунулася наперад, а потым зайшлася недарэчным, але чароўным смяшком, я таксама засмяяўся і прайшоў далей у пакой. Я такая шчаслівая, што нічога не адчуваю. Яна зноў засмяялася, быццам сказала нешта вельмі дасціпнае, потым узяла мяне за руку і глянула на мяне такімі вачыма, быццам у свеце хоча бачыць толькі мяне і нікога іншага. Была ў яе такая манера. Ціхім шэптам яна адкрыла мне прозвішча нерухомыя дзяўчыны побач. Бейкер. Калісьці нехта казаў мне, што Дэйзі гаворыць шэптам толькі для таго, каб людзі да яе хіліліся. Заўвага нятрапная, ад якое шэпт Дэйзі не рабіўся меней чароўным. Тым часам вусны міс Бейкер варухнуліся, яна ледзь заўважна кіўнула мне і зноў хуценька адкінула галаву, відаць, занепакоеная тым, што нябачны прадмет, які стаяў у яе на падбародку, страціць раўнавагу. У мяне на языку зноў закруціліся словы прабачэння. Адзін толькі выгляд такое самаўпэўненасці амаль заўсёды выклікае ўва мне поўнае пашаны захаплення. Я перавёў позірк на кузіну, тая пачала распытваць мяне ціхім чароўным голасам, за высокімі і нізкімі тонамі якога наша вуха сочыць з асаблівай пільнасцю, нібы кожны сказ — гэта паслядоўнасць гукаў, якая больш ніколі не паўторыцца. На сумным і мілым Дэйзіным твары ўвесь час нешта ззяла, то зіхоткія вочы, то прамяністыя чуллівыя вусны. Калі мужчыны ёй захапляліся, ім было цяжка забыць узрушанасць яе голасу, меладычны імпульс, прашаптанае «паслухай», спакуслівае абяцанне, маўляў, ах, яна толькі што бачыла такое і неўзабаве «ах», гэта паўторыцца ізноў. Я распавёў ёй, што па дарозе на ўсход я на дзень заехаў у Чыкага, і што тузін людзей перадае ёй шчырыя вітанні. «Ім там сумна без мяне?» — усклікнула яна ў захапленні. Гаруе ўвесь горад. Левае задняе кола на ўсіх машынах пафарбавалі ў чорны на знак жалобы, не раўнуючы над магільны вянок, а ўсцяж паўночнага ўзбярэжжа ноч на вылёт не сціхаюць плач і галашэнні. Які цуд, Томе, давай з'ездзім туды заўтра ж. І дадала без сувязі. Табе трэба пабачыць малютку. З ахвотай. Яна спіць, ёй 3 гады. Ты ж яе яшчэ не бачыў? Не. Ты павінен яе ўбачыць. Яна, Том Б'юкенен, які неспакойна сноўдаўся па пакоі, спыніўся і паклаў руку мне на плячо. Чым займаешся, Ніку? Біржавы маклер. Дзе? Я назваў фірму. Ніколі пра такую не чуў, самаўпэўнена заўважыў ён. Гэта мяне раззлавала. Яшчэ пачуеш, адрэзаў я. Ты толькі затрымайся на ўсходзе. Вось дзе, а на ўсходзе я затрымаюся, не турбуйся.
Ён глянуў на Дэйзі, потым зноў на мяне, нібы чакаў нечага большага. Трэба быць клятым ідыётам, каб хацець жыць у якім іншым месцы. Безумоўна, знянацку абазвалася міс Бейкер, мяне аж перасмыкнула. Гэта было яе першае прамоўленае слова ад таго, як я зайшоў у пакой. Відаць, для яе гэта таксама аказалася нечаканым. Пазяхнуўшы, яна са жвавым спрытам устала з канапы. У мяне ўсё аднялося, паскардзілася яна. Я адлежала на гэтай канапе цэлую вечнасць. Не глядзі на мяне так, адказала Дэйзі. Я ж угаворвала тебе паехаць па абедзе ў Нью-Йорк. Не, дзякуй, звярнулася міс Бейкер да 4 кактэйляў, якія акурат прынеслі. У мяне строгі спартыўны рэжым. Гаспадар дома скептычна на яе глянуў. А няго ж. Ён кульнуў свой напой, нібы кроплю на дне шклянкі. Дзіва, як ты ўсяму даеш рады. Я глядзеў на міс Бейкер і гадаў, чаму такому яна мусіла даць рады. Мне падабалася глядзець на яе, зграбную дзяўчыну з невялікімі грудзьмі і вельмі прамой паставай, якую яна па-кадэцку выпраўляючы плечы падкрэслівала яшчэ выразней. Яе шэрыя, пабляклыя ад сонца вочы на цьмяным чароўным твары незадаволена пазіралі на мяне ў адказ з ветлівай узаемнай цікаўнасцю. Толькі цяпер я прыгадаў, што раней недзе бачыў яе альбо яе партрэт. «Вы жывяце на Вест-Эгу?» – пагардліва заўважыла яна. «Я знаю там кагосьці». «Я не знаю ніводнае ду, вы мусіце знаць Гэтсбі». «Гэтсбі?» – спытала Дэйзі. «Якога Гэтсбі?» Толькі я хацеў сказаць, што гэта мой сусед, як нас паклікалі на вячэру. Том Б'юкенен уладарна сціснуў маю руку сваёй напружанай даланёй і пацягнуў мяне з пакоя, быццам перасоўваў шахматную фігуру з аднае клеткі на другую. Нядбайна і павольна, ледзь кранаючы рукамі сцёгны, дзве маладыя дамы прайшлі паперад нас у ружовую веранду, павернутую насустрач захаду сонца. На стале пад аслаблым ветрам мігцелі 4 свечкі. А свечкі навошта? Насупілася Дэйзі і затушыла іх пальцамі. Праз 2 тыдні будзе найдаўжэйшы дзень года. Яна звяла на нас прамяністыя вочы. А вы таксама пільнуеце найдаўжэйшы дзень года, а потым пра яго забываеце. Я дык заўжды пільную яго, а потым забываюся пра яго. Трэба нешта зладзіць, пазяхнула міс Бейкер і стомлена думкамі не інакш ужо ў ложку прысела за стол. «Добра», – сказала Дэйзі. «Зладзіць што?» Яна бездапаможна павярнулася да мяне. «Што звычайна ладзіць?» Не паспеў я адказаць, як яна утаропіла жалобны позірк на свой мезенец. «Гляньце», – паскардзілася яна, – «я паранілася». Мы паглядзелі, яе пальчык пасінеў і пачарнеў на згібе. «Гэта ўсё ты, Томе», – пачала яна абвінаваўчым тонам. «Вядома, не наўмысна, але ж. Вось што атрымліваеш, калі выходзіш замуж за такога здаравеннага бамбізу, за такога агромністага няскладнага цельпука, які, ненавіжу слова «тяльпук», узвіўся Том. Нават калі жартам «тяльпук» не адступала Дэйзі. Часам яна і міс Бейкер гаварылі наўзахапкі, нязмушана, з дабрадушнай бязладнасцю, неўласцівай пустому лапатанню, адчаго іхняя гутарка падавалася стрымана халоднай, амаль як іхнія белыя сукенкі, альбо адчужаныя, пазбаўленыя ўсялякага жадання позіркі. Прычым дамы былі з намі. Яны ветліва мірыліся з маёй і Томавай прысутнасцю толькі дзеля таго, каб развесяліць нас ці развесяліцца самім. Яны ведалі, што вячэра неўзабаве завершыцца, а разам з ёй быццам незнарок прамянее вечар. Усё тут было зусім іначай, чым на захадзе. Там вечар ідзе крок за крокам да самага канца, пакуль цябе ў неадступным адчуванні блізкага незваротнага расчаравання не агортвае нервовым вусцішам. Побач з табой, Дэйзі, я пачуваюся нецывілізаваным варварам, прызнаўся я за другой шклянкай даволі неблагога віна, якое чамусьці аддавала коркам. Які будзе ўраджай? Ці што там пытаюць? Я не меў на ўвазе нічога асаблівага, але мае словы падзейнічалі нечаканым чынам. Цывілізацыя ўсё адно коціцца пад адхон, не вытрымаў Том. У такіх справах я цяпер крайне пессімістычны. Ці чытаў ты ўздым каляровых імперый Гадарда? Што? Не, адказаў я, здзіўлены ягоным тонам. Цудоўная кніга. Кожны мусіць яе прачытаць. Галоўная ідэя у тым, што калі мы не будзем пільныя, то белая раса апынецца пад прыгнётам. Напісана па-навуковаму, з доказамі. Том усё займаецца самаадукацыяй, з сумам у голасе прамовіла Дэйзі.
чытае вучоныя кнігі з даўгімі словамі. Што там было за слова, якое мы... Скрозь навуковыя кнігі, Том раздражнёна глянуў на яе. Аўтар усё прааналізаваў. Мы, як дамінуючая раса, мусім быць напагатове, іначай прыйдуць іншыя расы і захопяць уладу. Трэба іх перамагчы, прашаптала Дэйзі, нястрымана міргаючы пад сляпучым сонцам. Вам толькі ў Каліфорніі жыць, пачала міс Бейкер, але Том перапыніў яе і цяжка пасунуўся ў крэсле. Ён зыходзіць з таго, што ўсе мы нардычная раса, і я, і ты, і... Хвілю ён павагаўся і ўрэшце лёгкім кіўком далучыў Дэйзі да нашага кола, яна зноў мне падміргнула. І мы вынайшлі ўсё, што робіць цывілізацыю цывілізацыяй, навуку, мастацтва і астатняе, разумееш? У ягонай настойлівай манеры чуліся пэўная бездапаможнасць і надрыўнасць, быццам ён больш не такі самаўпэўнены, як раней. Раптам у доме зазваніў тэлефон, Лёкай пайшоў з веранды, Дэйзі выкарыстала нечаканую замінку і схілілася да мяне. «Я адкрыю табе сямейную таямніцу», – з захапленнем прашаптала яна. «Пра нос Лёкая. Расказаць табе пра нос Лёкая? А няго ж, дзеля гэтага я і прыехаў. Ведаеш, Лёкай не заўжды быў Лёкаем. У Нью-Йорку ён служыў паліроўшчыкам срэбра ў адной сям'і, якая мела срэбны сервіс на 200 персон. Паліраваць сервіс трэба было ад світання да змяркання, пакуль аднойчы паліравальны парашок не стаў уядацца яму ў нос. Становішча рабілася ўсё горшым, падхапіла міс Бейкер. Так, усё горшым і горшым, пакуль яму не давялося звольніцца. На хвілю апошні сонечны прамень спыніўся на яе выразным твары, надаўшы яму рамантычнае прывабнасці. Яе голасу немагчыма было наслухацца, ад яго займала дых. Потым усё размылася. Святло неахвотна саслізнула з яе, не раўнуючы, як дзеці ў шарую гадзіну сыходзяць дадому з шумлівыя вуліцы. Лёкай вярнуўся і мармытнуў нешта на вуха Тому, той зморшчыўся, адсунуў крэсла і, не сказаўшы ні слова, прайшоў у пакой. Пакуль яго не было, усярэдзіне Дэйзі нешта абудзілася. Яна зноў схілілася да мяне, яе голас зайшоўся звонкай мелодыяй. «Прыемна бачыць цябе за нашым сталом, Ніку. Ты нібы ружа. Ідэальная ружа». Яна павярнулася да міс Бейкер, каб тая пацвердзіла. «Хіба ён не ружа? Ідэальная?» «Няпраўда. Ніякая я не ружа». Дэйзі ўсё прыдумала, але ад яе ішла такая ўзбуджальная цеплыня, быццам яе душа, загорнутая ў адно з выказаных трапяткіх і ўражальных слоў, імкнулася вырвацца вонкі да мяне. Раптам Дэйзі кінула сурвэтку на стол, папрасіла прабачэння і прайшла ў дом. Мы з міс Бейкер абмяняліся кароткімі прытворнымі позіркамі. Я хацеў нешта сказаць, але яна, рэзка выпрастаўшы спіну, папераджальна кінула мне. «Тсс!» З пакоя пачулася прыглушанае нястрымнае перашэптванне. Міс Бейкер без кроплі сораму нахілілася бліжэй, каб падслухаць. Шэпт то спадаў, то ўзмацняўся на поўны голас, потым рэзка спыняўся. «Гэты містер Гэтсбі, якога вы надоечы згадывалі, гэта мой сусед», – прамовіў я. «Памаўчыце. Я хачу пачуць, што там адбываецца». «А там штосьці адбываецца?» – спытаў я з нявінным выглядам. «Вы што, не ведаеце?» Міс Бейкер была шчыра здзіўленая. Я думала, пра гэта ўвесь свет ведае. «Я не ведаю». «Ну», – завагалася яна, – «у Тома ў Нью-Йорку ёсць жанчына». «Жанчына?» – недарэчна паўтарыў я. Міс Бейкер кіўнула. «Ужо дзеля прыліку магла б і не тэлефанаваць яму падчас вячэры, як па-вашаму. Толькі я сцяміў, што яна мела на ўвазе, як у тым пакоі зашамацела сукенка і зарыпела скура ботаў, і Том з Дэйзі зноў вярнуліся да стала. «Прабачце, была неадкладная справа», – усклікнула Дэйзі з паказной весялосцю. Яна прысела на крэсла, дапытліва глянула на міс Бейкер, потым на мяне. «Я на хвілінку выйшла», – працягнула яна, – «а на дварэ так рамантычна. На газоне я заўважыла птушачку, мабыць, салаўя, якога прывезлі к Кьюнардам альбо на Уайт Стар. Ён спявае так». І яна заспявала. «Хіба не рамантычна, Томе?» «Вельмі», – кіўнуў ён і панура звярнуўся да мяне. «Калі пасля вячэры яшчэ будзе досыць светла, я хачу звадзіць цябе на стайню паказаць коней». У доме пранізліва зазваніў тэлефон. Дэйзі глянула на мужа, рашуча пахітала галавой, і тэма са стайнямі, папраўдзе ўсе магчымыя тэмы размоў, растала ў паветры. З апошніх 5 хвілін, праведзеных за сталом,
У памяці засталіся толькі паасобныя абрыўкі. Свечкі невядома навошта запалілі зноў, і я злавіў сябе на тым, што мне карціць зазірнуць кожнаму ў твар і адначасна пазбегнуць іхніх позіркаў. Я не ўяўляў сабе, што ў тую хвіліну круцілася ў галаве Тома і Дэйзі, але мяркую, што нават міс Бейкер, якая, па-мойму, глядзела на ўсё з рэзкасцю і скептыцызмам, не здолела цалкам выкінуць з галавы неадчэпную сталёвую настойлівасць гэтага пятага госця. Некаму такое становішча здалося б даволі ўзбуджальным, але маім першым жаданнем было схапіць слухаўку і патэлефанаваць паліцыі. Коней, вядома, больш не згадвалі. Том з міс Бейкер, два сілуэты, раздзеленыя смугой прыцемак, рушылі ў бібліятэку, быццам іхнія ўвагі чакаў сапраўдны мярцвяк. Тым часам я, у памкненні выказаць шчыры інтарэс і ўдуючы невялічкую глухату, праходзіў з Дэйзі па злучаных між сабой тэрасах. Мы селі разам на плеценую атаманку, прыхаваную ў глыбокай цемры. Дэйзі занурыла свой твар у далоні, нібы хацела адчуць ягоныя прыгожыя абрысы. Яе позірк паціху скіраваўся да аксамітнага сутоння. Яе апанавалі бурлівыя пачуцці, таму, спрабуючы хоць неяк яе супакоіць, я запытаў пра яе дачушку. «Мы дрэнна ведаем аднаго, Ніку», — раптам сказала яна. «А мы ж сваякі? Цябе не было на маім вяселлі. Я тады яшчэ быў на вайне». «Твая праўда», — яна завагалася. «Ведаеш, Ніку, мне столькі ўсяго давялося перажыць, і ад гэтых перажыванняў я зрабілася даволі цынічнай. Верагодна, на тое былі свае прычыны. Я пачакаў, але яна больш нічога не сказала. І праз некалькі імгненняў я зрабіў слабую спробу перавесці размову на яе дачку. Мяркую, яна ўжо гаворыць і есць і ўсё такое?» «Так», — яна паглядзела на мяне адсутным позіркам. «Паслухай, Ніку, ведаеш, што я сказала, калі нарадзіла? Сказаць табе?» «Вядома». «Ты тады зразумееш, што я цяпер думаю пра ўсё гэта». Ёй не было ад роду і гадзіны. Томаш насіла бог ведае дзе. Я адышла ад наркозу, пачуваючы сябе бясконца пакінутай, і адразу спытала акушэрку: «Хлопчык гэта ці дзяўчынка?» Яна адказала, што дзяўчынка, я адвярнулася і заплакала. «Ну і добра», — сказала я пасля. «Добра, што дзяўчынка. Спадзяюся, яна вырасце дурнічкай, бо ў нашым свеце дзяўчынцы лепей заставацца прыгожанькай дурнічкай. Бачыш, жыццё гэта скрозь нейкая жудасць», — упэўнена працягнула яна. «Усе так лічаць, нават самыя адукаваныя. Праўда, я ведаю. Я ўсюды пабыла, усё пабачыла і ўсяго паспрабавала». Яе вочы заіскрыліся выклікам, амаль як у Тома, потым яна залілася з'едлівым смехам. «Колькі, Божа, колькі ўсяго я перажыла!» Толькі яна замоўкла, як яе голас страціў колішняе прыцяжэнне і ўпэўненасць, а я адчуў, якімі па сутнасці няшчырымі былі яе словы. Мне зрабілася непамысна, быццам увесь гэты вечар задумваўся толькі дзеля таго, каб дамагчыся майго спачування. Я пачакаў хвілю, і сапраўды, праз імгненне Дэйзі глянула на мяне, і на яе прыгожанькім твары мільганула самазадаволеная усмешка, якая нібы выдавала, што яе ўладальніца належыць да аднаго з Томам прывілеяванага таемнага таварыства. Чырвоны пакой квітнеў у святле лямпы. Том з міс Бейкер сядзелі ў розных кутах даўгое канапы. Дзяўчына чытала яму ў голас з Saturday Evening Post. Яе словы, вымаўленыя манатонным шэптам, зліваліся ў супакаяльную мелодыю. Святло лямпы ільснілася па ягоных ботах, цьмянела на яе валасах колеру восеньскага лісця і слізгала па старонках часопіса, якія міс Бейкер перагортвала з пружыністым рухам зграбнае рукі. Калі мы зайшлі ў пакой, яна ўзняла руку на знак таго, каб мы крышку памаўчалі. А працяг, дачытала яна і кінула часопіс на стол, будзе ў нашым наступным нумары. Яна тарганула плячмі, нецярпліва выпрастала ногі і ўстала. 10-я гадзіна, абвясціла яна, падняўшы позірк да столі, нібы там быў нябачны гадзіннік. Паслухмяныя дзяўчынкі кладуцца спаць. «У Джордан заўтра турнір», — патлумачыла Дэйзі. «У Вестчэстары». «О, дык вы Джордан Бейкер?» Цяпер я зразумеў, чаму яе твар падаўся мне знаёмым. Ён, прыцягальна ганарлівы,
Пазіраў на мяне са шматлікіх фатаграфій са спартыўных спаборніцтваў у Эшвілі, Хот-Спрынгс і Палм-Біч. А яшчэ я чуў аб ёй адну гісторыю, не вельмі прыемную, даволі далікатную, але я даўно паспеў забыць, пра што там вялося. «Дабранач», – пяшчотна сказала яна, – «пабудзіце мяне а 8, добра? І ты падымешся?» «Падымуся. Дабранач, містер Карауэй. Яшчэ ўбачымся». «Вядома, убачыцеся», – запэўніла Дэйзі. «Шчыра кажучы, я падумвала над тым, каб звесці вас. Бывай у нас часцей, Ніку, і я вас хуценька абкручу. Ведаеце, выпадкова зачыню вас у шафе з бялізнай, ці пушчу вас у лодцы ў адкрытае море, ці яшчэ што-небудзь такое». «Дабранач», – азвалася са сходаў міс Бейкер. Я нічога не чула. «Яна слаўная», – праз хвілю прамовіў Том. «Каб яшчэ бадзялася меней, куды толькі яны глядзяць?» «Хто глядзіць?» – холадна запытала Дэйзі. «Яе сям'я. У яе з сям'і толькі 100гадовая цётка. Да таго ж цяпер Нік будзе за ёй наглядаць, праўда ж, Ніку? Летам яна прабавіць у нас шмат выхадных, думаю, хатняе атачэнне пойдзе ёй на карысць». Дэйзі і Том моўчкі пераглянуліся. «Яна з Нью-Йорка?» – хутка спытаў я. «З Луісвіля, сяброўка дзяцінства. Нашага беласнежнага, цнатлівага, ну што, раскрыла Ніку душу на тэрасе?» – раптам спытаў Том. «Раскрыла душу?» – яна глянула на мяне. «Я ўжо не ўспомню, па-мойму, мы гутарылі аб нардычнай расе. Дакладна аб ёй мы і гаварылі. Тэма неяк узнялася сама сабой, ну ты ведаеш». «Не веруся, мо што тут пачуеш, Ніку», – параіў мне Том. Я аджартаваўся, быццам наогул нічога не чуў, а праз колькі хвілін устаў, каб паціху выпраўляцца да хаты. Яны правялі мяне да дзвярэй, і пакуль я заводзіў рухавік, стаялі поруч у асветленым прамавугольніку дзвярной проймы. «Чакай», – усклікнула Дэйзі. «Я забылася ў цябе спытаць, а гэта важна. Мы чулі, што ў сябе на захадзе ты там заручыўся з некай дзяўчынай». «І праўда», – радасна падхапіў Том. «Мы чулі, што ты заручаны». «Паклёп. На заручаны ў мяне няма грошай». «Але мы чулі», – настойліва паўтарыла Дэйзі, і мяне здзівіла тое, як яна зноў ажывілася, нібы кветка. «Мы чулі ад 3 розных людзей, значыць, гэтая яўная праўда». Ясная рэч, я ведаў, што яны мелі на ўвазе, але я сапраўды не быў заручаны. Насамрэч, пагалоска пра мае заручыны была адной з прычын, чаму я падаўся на ўсходняе ўзбярэжжа. Калі даволі доўга выходзіш у свет са старой сяброўкай, то чуткі нараджаюцца самі сабой так ці іначай. А я зусім не хацеў, каб гэтыя чуткі давялі мяне да шлюбу. Цікаўнасць Тома з Дэйзі расчуліла мяне. Яны ўжо здаваліся не такімі недасяжна багатымі. Аднак, паехаўшы ад іх, я крыху разгубіўся, і мяне не адпускала пачуццё агіды. Як на мяне, дык адзінае выйсце для Дэйзі было дзіцё на рукі і прэч з дому, але яна, мусіць, і думкі такой не дапускала. Што да Тома, то нейкая там ягоная жанчына ў Нью-Йорку уразіла мяне меней за кнігу, якая можа вывесці яго з раўнавагі. Штосьці прымушала яго угрызацца ў край зачарсцвелыя тэорыі, быццам ягоная уладная душа больш не задавальнялася адной толькі нязломнай фізічнай самазакаханасцю. Лета стаяла ў самым росквіце. Яно адбівалася ад дахаў прыдарожных закусачных і сляпіла вочы навюткімі чырвонымі бензакалонкамі на заправачных станцыях. Дабраўшыся да свае сялібы ў Вэст-Эгу, я загнаў машыну пад прыдашак і прысеў на газонакасілку, якую нехта пакінуў у двары. Вецер суняўся. Светлая летняя ноч запоўнілася гукамі. У дрэвах лапаталі крыламі птушкі, нястомным арганным зыкам гуў хор жаб, якіх раздзімалі, поўнячы новым жыццём магутныя мяхі зямлі. У месячным святле мільгануў зграбны сілуэт ката, я азірнуўся, каб прасачыць за ім, і раптам зразумеў, што я тут не адзін. Крокаў за 50 ад мяне з ценню суседскага асабняка выплыла чалавечая постаць. Чалавек спыніўся там, сунуў рукі ў кішэні і угледзеўся ў рассыпаныя па небе срэбныя зоры. Нязмушанасць у ягоных рухах і самаўпэўненасць, з якой ён стаяў на газоне, падказалі мне, што гэта сам містер Гэтсбі выйшаў сюды, каб вызначыць, якая дзялянка тутэйшага неба належыць уласна яму. Я вырашыў гукнуць яго. За вячэрай міс Бейкер згадала яго, гэтага хапіла б, каб завязаць знаёмства.
Але я не паклікаў яго, бо раптам нешта ў ягонай паставе дало зразумець, што ён хоча пабыць на самоце. Ён неяк дзіўна працягнуў рукі да цёмнай вады, і я магу паклясціся, нават не гледзячы на такую адлегласць, у гэтае імгненне яго перасмыкнула. Я мімаволі перавёў позірк на мора, але не заўважыў нічога, акрамя самотнага зялёнага агеньчыка, маленечкага і надта далёкага. Магчыма, гэта быў сігнальны ліхтар на краі нечага прычала. Я азірнуўся, Гэтсбі ўжо знік, і я зноў застаўся адзін у неспакойнай цемры. Раздзел 2. Недзе на паўдарозе паміж Вэст-Эгам і Нью-Йоркам аўтастрада раптоўна ціснецца да чыгункі, і з чвэрць мілі бяжыць побач, нібы хоча абмінуць вялікую панылую пустку. Так званую даліну попелу. Фантасмагарычнае поле, на якім попелу зыходзіць як з бажына. Ён напластоўваецца горнымі градамі і пагоркамі, вырастае ў вычварныя сады, набывае абрысы дамоў з комінамі і дымам, які шугае ўвысь, і ўрэшце, калі прыгледзецца, попел збіваецца ў чалавечыя постаці, якія толькі зробяць рух і расплываюцца, ліпеючы ў друзлым паветры. Часам па нябачных чыгуначных рэйках прапаўзе гуш шэрых вагонаў. Яны з пранізлівым бразгатам прыпыняюцца, і да іх адразу падскокваюць попельна-шэрыя людзі з цяжкімі рыдлёўкамі, каб узняць густую, непранікальную хмару пылу і схаваць ад вачэй сваю цёмную справу. Але панад гэтай шэрай пусткай, панад сутаргавымі клубамі змрочнага туману, які няспынна падпаўзае, неўзабаве вырысоўваюцца вочы доктара Ці-Джэй Эклберга. Вочы доктара Ці-Джэй Эклберга блакітныя і вялізныя. Дыяметр аднае толькі з рэнкі дасягае цэлага ярда. Яны вызіраюць не з твару, а з агромністых акуляраў у жоўтай аправе, якія сядзяць на неіснуючым носе. Відаць, гэтую рэкламу устанавіў нейкі звар'яцелы акуліст з Квінса у спадзеве павялічыць папулярнасць свае клінікі, але потым ці то сам навечна стуліў павекі, ці то з'ехаў прэч, забыўшыся на шыльду. Але вочы гэтыя, шмат дзён не падпраўляныя свежай фарбай і толькі падбеленыя сонцам і дажджом, як і раней завісаюць у одуме панад панурым сметнікам. З аднаго боку даліну попелу пераразае каламутная рачулка, і калі мост над ёй разводзяць, каб даць праехаць грузавым баржам, пасажыры затрыманага цягніка ледзь паўгадзіны могуць любавацца няўцешным краявідам. Прыпынак там заўжды займае прынамсі хвіліну, і дзякуючы гэтаму я аднойчы ўбачыў каханку Тома Б'юкенена. Усе навокал сцвярджалі, што ў яго была каханка. Ягоных знаёмых абурала тое, што ён аб'яўляўся з ёй у модных рэстаранах, пакідаў яе за столікам, а сам хадзіў па зале і заводзіў размовы з усімі і кожным. Мяне разбірала цікаўнасць паглядзець на яе, і хоць жаданне знаёміцца не ўзнікала, пазнаёміцца ўсё ж давялося. Аднойчы па абедзе мы з Томам выправіліся ў Нью-Йорк, і калі цягнік спыніўся ля попельных гор, Том раптам ускочыў на ногі і, схапіўшы мяне пад локаць, літаральна сілай выцягнуў з вагона. «Выходзім», – загадаў ён, – «я хачу пазнаёміць цябе са сваёй дзяўчынай». Мяркую, за абедам ён добра заправіўся алкаголем і цяпер упарта, амаль што груба, даводзіў мне, каб я ішоў з ім. І без розніцы, былі ў мяне планы на гэтую нядзелю ці не. Услед за ім я пералез цераз невысокі пабелены шлагбаум, і пад пільным позіркам доктара Эклберга мы прайшлі назад крокаў 100 уздоўж дарогі. Куды ні кінь вокам, навокал нічога не было, акрамя дамкоў з жоўтай цэглы на краю пусткі. Свайго роду цэнтральная вуліца, якая зусім нікуды не вяла. Адну з 3 крамак, якія там месціліся, здавалі ў арэнду, другая была кругласутачнай забягальняй, да якой бегла прысыпаная попелам сцяжынка, а ў трэцяй быў гараж «Аўтарамонт» Джордж Бі Уілсан, куплі і продаж аўтамабіляў. Туды ўслед за Томам я і скіраваўся. Усярэдзіне было гола і недагледжана. Адзін аўтамабіль, пакрыты пылам ламатчына «Форд», ціснуўся ў цёмны кут. Мне падумалася, што гэтая пародыя на гараж усяго толькі муляж, за якім хаваюцца таямнічыя раскошныя апартаменты, як раптам у дзвярах канторкі паказаўся, выціраючы рукі, анучай сам уладальнік. Бялявы стомлены мужчына з бледным, але досыць прыемным тварам. Мужчына заўважыў нас, і ў ягоных блакітных вачах бліснуў агеньчык надзеі.
«Здароў, Уилсоне, старычына», – сказаў Том і добразычліва паляпаў яму па плячы. «Як справы?» «Няма чаго скардзіцца», – адказаў Уилсон не надта пераканаўча. «Калі вы прадасце мне тую машыну? На наступным тыдні мой механік яшчэ ў ёй пакорпаецца. Не дужа ён спяшаецца». «Наадварот, не», – холадна прамовіў Том. «Але калі вы так лічыце, то мне можа лепей прадаць яе каму іншаму». «Я не тое меў на ўвазе», – паспешліва патлумачыў Уилсон. «Я толькі…» Ягоны голас затух. Том нецярпліва разгледзеўся. Потым пачулася, як па сходах нехта ідзе, і праз імгненне таўсматая жаночая постаць засланіла сабой святло ў дзвярах канторкі. Жанчына гадоў 35, крыху паўнаватая, але той пажадлівай паўнатой, якую не ў кожнай жанчыне сустрэнеш. На ёй была цёмна-сіняя крыпдышынавая сукенка ў бубачку. На твары ані знаку ці намёку на прыгажосць, але ўся яе існасць прамянілася адчувальнай жывасцю, быццам у кожнай клетачцы яе цела няспынна гарэў усеахопны жар. Яна паволі усміхнулася, прайшла паўз мужа, няйначай той быў прывідам, і паціснула Тому руку, шматзначна гледзячы яму ў вочы. Потым аблізнула вусны і, не паварочваючы галавы, сказала мужу прыемным з хрыпоткай голасам: «Хоць бы крэслы прынёс, а то людзям няма куды сесці». «Вядома, вядома», – хапатліва адказаў Уилсон і пашыбаваў у канторку, дзе адразу зліўся з шэрымі цэментнымі сценамі. Ягоны цёмны гарнітур і бляклыя валасы пакрываў тонкі белы слой попелу, як і ўсё навокал. Усё, акрамя ягонай жонкі, якая ў сутыч падступіла да Тома. «Я хачу ўбачыцца», – настойліва сказаў Том. «Садзіся на першы цягнік». «Добра. Сустрэнемся на ніжнім пероне ля газетнага кіёска». Яна кіўнула і адступіла. Акурат калі Джордж Уилсон выйшаў з канторкі з 2 крэсламі. Мы пачакалі яе ля дарогі, там, дзе нас не было відаць. Праз некалькі дзён чакалася 4 ліпеня, і шэры хударлявы хлопчык-італьянчык выкладваў петарды доўгім радком уздоўж чыгуначнага пуці. Жудаснае месца, праўда. Том абмяняўся пахмурным позіркам з доктарам Эклбергам. Жах. Ёй будзе карысна выбрацца, а яе муж не супраць. Уилсон? Ён думае, што яна ездзіць у Нью-Йорк да сястры. Такі дурань, што нават не ведае, ці жывы ён увогуле. Вось так і выйшла, што мы разам з Томам Б'юкананам і ягонай каханкай паехалі ў Нью-Йорк. Хаця не сказаць, што разам, бо місіс Уилсон абачліва села ў іншы вагон. Том пагадзіўся на гэта збольшага, каб паберагчы ўразлівых пасажыраў, якія маглі ехаць з Іст-Эга. Місіс Уилсон пераапранулася ў сукенку з карычневага ўзорыстага мусліну, якая напялася на яе шырокіх сцёгнах, калі Том дапамог ёй сысці на перон у Нью-Йорку. У газетным кіёску яна купіла нумар Таун-Тэтла і часопіс з кіназоркамі, а ў прывакзальнай аптэцы колд-крэм і флакончык парфумы. Ля гулкага параднага ўваходу ў вакзал яна прапусціла 4 таксі і выбрала 5-е, новенькае, лавандавага колеру з шэрай абіўкай. У ім мы выслізнулі з вакзальнай мітусні насустрач зіхатліваму святлу горада. Місіс Уилсон адразу рэзка адвярнулася ад акна і, нахіліўшыся наперад, пастукала кіроўцы ў шыбу. «Я хачу таго сабачку», – настойліва прамовіла яна. «У кватэру. Сабачка. Хіба не слаўна?» Мы здалі назад да сівога дзядка, нейкім недарэчным чынам падобнага на Джона Ді Рокфеллера. На шыю ён павесіў кошык, у якім курчыўся тузін малых шчанят неакрэсленае масці. «Якой яны пароды?» – нецярпліва спытала місіс Уилсон, калі дзядок падышоў да акна таксі. «Усякае рознае, якога лэдзі жадае. Мне б нямецкую аўчарку, але ў вас, пэўна, не будзе». Стары з сумневам утаропіўся ў кошык, занырнуў туды рукой і выцягнуў за шкірку шчаня, якое віхлялася і выкручвалася. «Гэта не аўчарка», – сказаў Том. «Так, не зусім аўчарка». У голасе дзядка чулася расчараванне. «Хутчэй эрдэль». Ён прыгладзіў рукой пухкую поўсць на спіне. «Але толькі гляньце на шэрстку. Што за шэрстка? Такі сабака ніякае прастуды не падчэпіць». «Які ён міленькі», – захоплена прамовіла місіс Уилсон. «Колькі ён каштуе?» «Гэты?» – дзядок залюбаваўся на шчанюка. «Вам аддам за $10». Эрдэль. Без сумневу нейкая помесь эрдэля, хоць ягоныя лапы былі надзіва белыя. Перакачаваў у іншыя рукі і прымасціўся на каленях у місіс Уилсон,
якая ад зачаравання ўзялася гладзіць ягоную воданепранікальную поўсць. «Гэта хлопчык ці дзяўчынка?» – тактоўна запытала яна. «Гэты сабачка? Гэты сабачка-хлопчык. Гэта сука», – адрэзаў Том. «Вось вашыя грошы, купіце на іх яшчэ 10 такіх шчанюкоў». Мы паехалі на 5-ю авеню, якая тым нядзельным днём выдалася амаль па-вясковаму цёплай і прыемнай, і я не здзівіўся б, калі б з-за рага вуліцы выйшла вялізная чарада белых авечак. «Спыніцеся», – сказаў я. «Я выйду тут». «Не выйдзеш», – хутенька спыніў мяне Том. «Міртл пакрыўдзіцца, калі ты не паедзеш да нас. Праўда, Міртл?» «Ну, давайце», – запэўніла яна. «Я патэлефаную сястры Кэтрын. Яна ў нас вельмі прыгожая, як кажуць дасведчаныя людзі. Я б з задавальненнем, але…» Мы паехалі далей па парк-авеню і зноў павярнулі на заходнюю 100-ю. На 158-й вуліцы таксі спынілася ля шматкватэрнага дома, падобнага да даўгога кавалка белага торта. Акінуўшы наваколле позіркам каралевы, якая вяртаецца дадому, місіс Уілсон падхапіла сабачку з іншымі пакупкамі і велічнай хадой зайшла ў сярэдзіну. «Я запрашу абаіх Маккі», – аб'явіла яна, калі мы падымаліся ў ліфце. «І, вядома, я пратэлефаную сястры». Кватэра была на апошнім паверсе. Маленькая гасцёўня, маленькая сталовая, маленькая спальня і ванная. Гасцёўня да самых дзвярэй была застаўленая надта для яе грувасткай мэбляй з габеленавай абіўкай. Куды ні сунься, абавязкова зачэпішся за якую-небудзь сцэну з жыцця дам версальскіх садоў. На сцяне вісела толькі адна карціна – празмерна павялічаная фатаграфія, якая на першы погляд здавалася выявай курыцы, што сядзела на запэцканым камені. З адлегласцю ў курыцы пазнаваўся капялюшык, з-пад якога на вас вызіраў твар старой матроны. На стале ляжала кіпа старых нумароў «Таун-Тэтла», асобнік Сымона, званага Пятром, і некалькі невялічкіх брадвейскіх часопісаў скандальнага зместу. Перадусім місіс Уілсон занялася сабачкам. Хлопчык-ліфцёр неахвотна пайшоў па скрыню з саломай і малако, да якога ён з уласнай ініцыятывы дадаў бляшанку вялізных каляных сабачых сухарыкаў. Адзін такі сухарык да самага вечара безуважна расчыняўся ў сподачку з малаком. Тым часам Том адамкнуў дзверцы сакрэтэра і выняў адтуль пляшку віскі. За ўсё жыццё я напіваўся толькі двойчы. Другі раз быў якраз у той дзень. Усё, што там адбывалася, я бачыў нібы скрозь цьмяную засмужаную павалоку, хоць да 8 гадзіны кватэру напаўняла радаснае сонечнае святло. Седзячы ў Тома на каленях, місіс Уілсон назвоньвала розным сваім знаёмцам. Потым выявілася, што ні ў кога з нас няма пры сабе цыгарэт, і я пайшоў па іх у аптэку на рагу вуліцы. Калі я вярнуўся, у гасцёўні нікога не было. Я ціха сеў у куток і прачытаў раздзел Сымона, званага Пятром. Не ведаю, ці то кніжка была жахліва напісаная, ці то віскі сказіла маё ўспрыманне, але кніга падалася мне бязглуздай. Толькі Том і Міртл пасля першага тосту мы з місіс Уілсон пачалі называць адно аднаго па імені, вярнуліся ў гасцёўню, як на парозе кватэры паказаліся першыя госці. Кэтрын, сястра Міртл, выявілася зграбнай свецкай жанчынкай гадоў 30 з густой капой рудых коратка пастрыжаных валасоў і малочна-белым ад пудры тварам. Яе выскубеныя бровы былі нанава намалёваныя пад больш задзірлівым вуглом, але прырода імкнулася вярнуць ім колішнюю акрэсленасць, ад чаго твар рабіўся крыху размытым. Кожны яе рух суправаджала несціханае лясканне незлічоных керамічных бранзалетаў, якія коўзаліся ўверх-уніз па руках. Яна ўвайшла ў гасцёўню такой хуткай упэўненай хадой і агледзела мэблю такім гаспадарчым позіркам, што я падумаў, магчыма, яна тут жыве. Калі я гэта спытаў, яна залілася нястрыманым смехам, усё паўтараючы маё пытанне, і сказала, што жыве ў гатэлі з сяброўкай. Бледны, падобны да жанчыны містер Маккі быў суседам знізу. Ён толькі-толькі пагаліўся, на шчацэ ў яго засталася пляма белае пены. Ён з празмернай пачцівасцю павітаў усіх у пакоі і паведаміў мяне, што ён з мастацкіх колаў. Пазней я даведаўся, што ён фатограф і што павялічаны цьмяны здымак маці місіс Уілсон, які нібы нешта пазасветнае завіс на сцяне, ягоны твор. Ягоная жонка была вісклівай, апатычнай, прывабнай і невыноснай.
Яна горда заявіла мне, што з дня вяселля муж нафатаграфаваў яе 127 разоў. Місіс Уилсон паспела пераапрануцца раней, і цяпер на ёй была вытанчаная вячэрняя сукенка з крэмавага шыфону, які шамацеў, калі яна праходзіла па пакоі. Сукенка падзейнічала на манеру яе паводзін. Палкая жывасць, якая так здзівіла мяне ў гаражы, ператварылася ва ўражальную пыху. Яе смех, жэсты і мова зрабіліся надта удаванымі, і з кожнай хвілінай, як яна гэткім чынам раскрывалася, прастора вакол яе змяншалася, пакуль мне не пачало здавацца, што місіс Уилсон закруцілася ў задымленым паветры на нейкай гуллівай рыпучай восі. «Даражэнькая!» – усклікнула яна да сястры ненатуральна высокім голасам. «Гэты люд толькі і глядзіць, каб цябе ашукаць. У іх на уме адно – грошы. Тыдзень таму прыходзіла адна такая, педыкюр зрабіла, дык такі рахунак выставіла, быццам тут мне апендыцыт выразала». «Як яе клічуць?» – спытала місіс Маккі. «Місіс Эберхард. Яна робіць педыкюр дома ў кліентаў. Мне так падабаецца вашая сукенка», – зазначыла місіс Маккі. «Проста цуд». Місіс Уилсон камплімента не прыняла. «Ай, усё старое і зацяганае», – яна пагардліва ўзняла брыво. «Часам я надзяваю яе, калі няма розніцы, як выглядаю». «Але вам яна неверагодна пасуе, скажу я вам», – не здавалася місіс Маккі. «Калі б толькі Чэстэр злавіў вас у гэтай позе, атрымаўся б сапраўдны твор мастацтва». Мы ўсе моўчкі глянулі на місіс Уилсон, якая адсунула з вачэй пасмачку валасоў і усміхнулася ў адказ асляпляльнай усмешкай. Містер Маккі, схіліўшы галаву на бок, уважліва яе разглядаў, потым працягнуў далоню перад, адвёў назад і зноў перад. «Памяняць бы асвятленне», – сказаў ён праз хвілю. «І рысы твару атрымаюцца выразнымі, і абавязкова цалкам захапіць у кадр прычоску, а я б асвятленне не мяняла», – усклікнула місіс Маккі. «Як на мяне, дык яго тш!» – прашыпеў яе муж, і ўсе зноў вярнуліся да былой гаворкі. Але Том Б'юкенен гучна пазяхнуў і ўстаў. «Маккі, вам трэба выпіць», – сказаў ён. «Міртл, дадай яшчэ лёду і мінеральнае, а то мы тут усе паснём». «Я ж прасіла ў таго хлопчыка лёд». Міртл зморшчыла лоб у адчаі ад абыякавасці абслугі. «Што за людзі? За такімі толькі і глядзі ва ўсе вочы». Яна зірнула на мяне і рассмяялася без дай прычыны. Затым яна схапіла сабачку, дала яму буську і паімчала на кухню, нібы дзясятак кухараў чакаў там яе ўказанняў. «Я зрабіў некалькі неблагіх работ на Лонг-Айлендзе», – заявіў містер Маккі. Том глянуў на яго тупым позіркам. «Два з іх мы аправілі ў рамы і павесілі на першым паверсе». «Два што?» – спытаў Том. «Фотаздымкі. Адзін я назваў «Мыс Монтак Чайцы», а другі «Мыс Монтак Мора». Кэтрын, сястра Міртл, прысела да мяне на канапу. «Вы таксама жывяце на Лонг-Айлендзе?» – спытала яна. «Я жыву на Вэст-Эгу». «Сапраўды? З месяц таму я была там на вечарыне, у чалавека па прозвішчы Гэтсбі. Вы яго знаеце? Ён мой сусед. Ведаеце, кажуць, што ён ці то пляменнік, ці то стрыечны брат кайзера Вільгельма. Вось адкуль у яго такія грошы. Сапраўды?» Яна кіўнула. «Страшна мне неяк, з ім не хочацца мець ніякіх спраў». Гэтыя захапляльныя звесткі аб маім суседзе перапыніла місіс Маккі, якая раптам паказала пальцам на Кэтрын. «Чэстэру, мяркую, з ёй ты б нешта ды зрабіў», – залапатала яна, але містер Маккі толькі кіўнуў з сумным выглядам і пераключыў сваю ўвагу на Тома. «Я б яшчэ папрацаваў на Лонг-Айлендзе, каб нехта ўвёў мяне ў тамтэйшы свет. Мне толькі даць добры старт, і ўсё, большага не трэба». «А вы папрасіце Міртл», – гучна рагатнуў Том, калі тая ўвайшла ў пакой з падносам у руках. «Яна напіша вам рэкамендацыйны ліст. Напішаш, Міртл?» «Што напісаць?» – спалохана спытала яна. «Ты дасі свайму мужу рэкамендацыю, каб містер Маккі зрабіў з ім пару здымкаў». У роздуме ён бязгучна паврушыў вуснамі. «Бензакалонка, Джорджбі Уилсон ці нешта падобнае». Кэтрын нахілілася да мяне і прашаптала на вуха. «Яна не выносіць свайго мужа, а Том сваю жонку. Праўда? Цярпець не могуць». Яна перавяла позірк з Міртл на Тома. «Вось я і кажу, навошта жыць далей з тым, каго не выносіш? Як на мяне даўно празвяліся і пашлюбаваліся адно з адным». Яна таксама не любіць Уилсона? Адказ прыйшоў нечаканы ад самой Міртл, якая пачула пытанне, адказ рэзкі і з мацюкамі.
Бачылі? З трыумфам усклікнула Кэтрын, а потым зноў знізіла голас. На іхнім шляху ім замінае ягоная жонка. Яна каталічка, а каталікі разводу не вітаюць. Дэйзі не была каталічкай. Мяне ж крыху шакіравала прадуманасць гэтай хлусні. Калі яны ажэняцца, працягнула Кэтрын, яны крыху пажывуць на захадзе, пакуль тут усё не парасце травой. Тады пажылі б ужо ў Еўропе. О, вам падабаецца Еўропа? Здзіўлена ўсклікнула яна. Я толькі вярнулася з Монте-Карла. Сапраўды? Так, акурат летась. Я была там са знаёмай. Доўга там прабылі? Не, мы толькі заехалі ў Монте-Карла і вярнуліся назад. Праз Марсель. У нас з сабой было крыху больш за $1200, але за 2 дні ў казіно нас абабралі дашчэнту. Прыемная выдалася паездачка назад, скажу я вам. Боже, як жа я зненавідзела той горад! На хвіліну вечаровае неба за акном зазіхацела міжземнаморскім лазурытам, але потым вісклівы голас місіс Макі вярнуў мяне ў пакой. Я таксама ледь не зрабіла памылку, рашуча аб'явіла яна. Ледь не выйшла за аднаго яўрэйчыка, які некалькі гадоў да мяне заляцаўся. Хоць і ведала, што да мяне яму далёка. Усе мне так і казалі: «Люсіль, яму да цябе далёка. Не сустрэнь я Чэстара, ён бы дакладна мяне ўгаварыў». Так, але слухайце, пахітала галавой Міртл Уілсон. Вы ж за яго так і не выйшлі? Вядома, не. А я выйшла, двухсэнсоўна прамовіла Міртл. Вось і ўся розніца паміж вамі і мною. Навошта тады выйшла? Спытала Кэтрын. Цябе ж ніхто сілком не цягнуў? Падумаўшы, Міртл сказала. Я выйшла за яго, бо лічыла яго джентльменам. Я думала, што ён ведае, як паводзіцца з жанчынамі, але ён не варты нават злізваць пыл з маіх чаравіку. Але ж пэўны час ты кахала яго да страты розуму, сказала Кэтрын. Я? Да страты розуму? Абурылася Міртл. Хто табе такое сказаў? Я кахала яго не болей, чым вось яго. І яна тыцнула пальцам у мой бок. Усе ўтаропілі ў мяне асуджальныя позіркі. Я ўсім сваім выглядам сіліўся паказаць, што мяне нішто не звязвае з яе мінулым. Калі я і траціла розум, то толькі тады, калі выходзіла за яго. Але я адразу зразумела сваю памылку. Ён пазычыў у некага гарнітур на вяселля. Мне ж нічога не сказаў. І вось аднаго дня сяджу я дома адна, і тут прыходзяць па гарнітур. Яна разгледзелася, нібы правяраючы, ці ўсе ў пакоі яе слухаюць. «Дык гэта ваш гарнітур?» – кажу я. «Упершыню чую». Гарнітур я яму аддала, а потым упала на ложак і прараўла да самага вечара. Ёй сапраўды трэба пайсці ад яго. Працягвала Кэтрын мне на вуха. Яны 11 гадоў пражылі над тым гаражом. Да Тома яна ж нікога і не кахала. Цяпер да віскі, ужо другой пляшкі, прыкладаліся ўсе, акрамя Кэтрын, якой было добра і так. Том выклікаў партье і паслаў яго па нейкія знакамітыя сэндвічы, якія быццам маглі замяніць сабой паўнавартасную вячэру. Я ўсё хацеў вырвацца адтуль і пайсці ў парк развеяцца ў мяккім сутонні, але варта было толькі ступіць да выхаду, як мяне зацягвалі ў чарговую нястрыманую і грымучую спрэчку, якая нібы вяроўкамі прывязвала мяне да крэсла. А недзе там, у вулічных прыцемках, які-небудзь выпадковы назіральнік уздымаў позірк да радка нашых вокнаў, з якіх услед за жоўтым святлом выліваліся людскія сакрэты. Я ўявіў сябе такім назіральнікам, як і ён, я глядзеў угару і дзівіўся. Я быў адначасна і звонку і ўнутры, прасякнуты і агідай, і захапленнем перад невычарпальнай разнастайнасцю жыцця. Міртл падсунула сваё крэсла бліжэй да мяне і раптам, горача дыхаючы, выплюхнула на мяне гісторыю свайго знаёмства з Томам. Здарылася гэта ў цягніку. Мы сядзелі адно супроць аднаго на месцах ля выхаду, яны звычайна да апошняга застаюцца вольныя. Я ехала ў Нью-Йорк да сястры і планавала ў яе заначаваць. Ён быў у выхадным гарнітуры і лакавых чаравіках, я вачэй не магла ад яго адвесці. Але штораз, калі ён пазіраў на мяне, я ўдавала, быццам разглядываю рэкламную аб'яву ў яго над галавой. Калі мы прыехалі ў сталі выходзіць, ён раптам апынуўся ля мяне. Ягоныя грудзі ў белай кашулі прыціснуліся да мае рукі. Я прыгразіла, што паклічу паліцэйскага, але ён здагадаўся, што я хлушу. Я настолькі расхвалявалася, што калі мы сядалі ў таксі, я нават не ўсведамляла, таксі гэта ці вагон метро. У галаве зноў і зноў праносілася: «Жыву толькі раз, жыву толькі раз».
Яна абярнулася да місіс Маккі, і сцены пакоя задрыжэлі ад яе няшчырага смеху. «Любая моя!» – усклікнула яна. «Ды падару я вам гэтую сукенку, хай толькі яна мне надакучыць. Усё адно заўтра куплю сабе новую. Трэба скласці спіс усіх спраў. Масаж, завіўка, купіць аброжак сабачку і тую гоженькую папяльнічку са спружынкай і вянок з чорнай шаўковай стужкай на магілу матулі, такі, каб да восені не выцвіў. Абавязкова ўсё запісаць, каб нічога не забыць». Была 9 гадзіна. Праз імгненне я адвёў позірк і зноў глянуў на гадзіннік. Той паказваў 10. Містер Маккі задрамаў у крэсле, склаўшы на каленях сціснутыя кулакі, зусім як паважны дзялок перад тым, як сфатаграфавацца. Я выцягнуў насоўку і сцёр з ягонай шчакі рэшткі засохлай пены, якія ўвесь вечар не давалі мне спакою. Сабачка сядзеў на стале, вырачыўшы невідушчыя ад дыму вочы, і распораз ціха скуголіў. Людзі заходзілі і выходзілі, дамаўляліся паехаць некуды яшчэ, потым губляліся, шукалі і знаходзіліся за пару крокаў адно ад аднаго. Недзе апоўначы Том Б'юкенан і місіс Уілсон, стаўшы твар у твар, запальчыва заспрачаліся, ці мае місіс Уілсон права згадваць імя Дэйзі. «Дэйзі! Дэйзі! Дэйзі!» – крычала місіс Уілсон. «Хачу і гавару! Дэйзі! Дэй!» Кароткі трапны удар раскрытай далонню, і Том Б'юкенан расквасіў ёй нос. Потым былі скрываўленыя ручнікі на падлозе ў ванным пакоі, сварлівыя галасы жанчыны, доўгае перарывістае якатанне ад болю, якое перакрывала ўвесь вэрхал. Дрымоту містера Маккі як рукой зняло, ашаломлены ён кінуўся да дзвярэй, але на паўдарозе стаў, абярнуўся і здзіўлены агледзеў разгорнутую перад ім сцэну. Ягоная жонка і Кэтрын з аптэчкай у руках, сварачыся і спатыкаючыся аб нагрувашчаную мэблю, ніяк не маглі суцешыць залітую крывёй роспачную постаць, якая ляжала на канапе і ўсё глядзела, каб хоць неяк прыкрыць старонкамі Таун-Тэтла габелены з версальскімі краявідамі. Містер Маккі адвярнуўся і выйшаў. Я зняў свой капялюш з жырандолі і выйшаў услед за ім. «Давайте як-небудзь паабедаем разам», – прапанаваў ён, калі ліфт з рыпеннем павёз нас уніз. «Дзе?» «А дзе захочаце?» «Рукі прэч ад рычага», – гыркнуў ліфцёр. «Прашу мяне прабачыць», – з годнасцю ў голасе прамовіў містер Маккі. «Я не заўважыў, што крануў яго». «Добра», – пагадзіўся я, з задавальненнем. Я стаяў ля ягонага ложка, а ён сядзеў на ім у адных майтках з вялізнай папкай у руках. Прыгажуня і пачвара. Самотнасць. Старая кляча бакалейшчыка, Бруклінскі мост. Потым была лава на золкім ніжнім пероне Пенсільванскага вакзала. Мае асалавелыя вочы ўперыліся ў ранішні трыб'юн, а сам я чакаў цягнік, які адпраўляўся о 4:00 раніцы.